Хвала Езусу Христу! Дарагія браты і сёстры, паважаныя тэлегледачы! У цудоўную ноч Божага нараджэння вас вітае Віцебская дыяцэзія. Сёння наша трансляцыя адбываецца з касцёла Святой Барбары ў Віцебску. Урачыстую літургію будзе весці біскуп віцебскі Олег Буткевіч разам з мясцовымі святарамі, айцамі-дамініканцамі. Мы бачым, святочную літургію распачынае урачыстая працэсія. Бачым, як біскуп у асісце міністрантаў накіроўваецца праз касцёл да батлейкі. Наперадзе ідуць міністранты з кадзідлам, дым якога ўзносіцца ў вышыню. Гэта выраз імкнення кожнага з нас быць падобным да Хрыста, чыё жыццё на зямлі было пастаянным праслаўленнем нябеснага Айца. Усе сабраныя на літургіі стоячы сустракаюць працэсію, якая наблізілася да прэзбітэрыя. Пашана да бясконцага ў сваёй велічы Бога патрабуе адпаведнай нашай паставы. Стаянне азначае найперш тое, што мы трымаем сябе ў руках і становімся уважлівымі. І нарэшце гэта азначае нашу гатоўнасць да дзеяння, бо той, хто стаіць, можа адразу сарвацца з месца і пайсці. Пайсці, каб абвяшчаць Евангелле, абвяшчаць Хрыста, які пажадаў прыйсці ў гэты свет, нарадзіцца і пасяліцца, быць Богам паміж намі. Біскуп з літургічнай асістай падышоў да батлейкі, дзе знаходзіцца фігура маленькага Езуса Хрыста. Пастыр касцёла кленчыць і ў цішыні моліцца, аддаючы пашану Богу, які захацеў прыняць цела чалавека і нарадзіцца на зямлі. Напэўна, біскуп Олег моліцца за ўсю віцебскую дыяцэзію, за ўсіх вернікаў, якія цяпер накіроўваюць свае шляхі ў касцёл, накіроўваюцца, каб перажыць разам са сваімі душпастырамі імшу пастэрку. Ну, а наша трансляцыя – гэта добрая нагода для тых, хто застаўся дома па розных прычынах. Добрая нагода для тых, хто, можа, захварэў, каб перажыць таксама гэты ўрачысты момант святкавання Божага нараджэння. Евангелие прадстаўляе праўду уцелаўлення Бога, якая нас зачароўвае. Перад абліччам Божага немаўляці яна нас абязброўвае і схіляе да разважання над бязмежнасцю Божай любові да грэшнага чалавека. Бог не пакінуў чалавека аднаго з яго бядой, але паспяшаўся яму на дапамогу. На гэтую ласку бязмежнай любові Бога да чалавека мы таксама пакліканы адказаць узаемнай любоўю да Бога, які прыходзіць. Змяняюцца часы і звычаі, але праўда Божага нараджэння застаецца нязменнай. Яна заклікае нас да таго, каб Бог праз сваю ласку нараджаўся ў нашых сэрцах і праз нас у свеце, які ўсё больш адыходзіць, на жаль, ад Бога і мае патрэбу ў новым подуху духа.
гучыць урачысты гімн «Глорія in excelsis Deo» – хвала на вышынях Богу. Гэты спеў калядны напаўняе радасцю нашыя сэрцы. Мы таксама з'яўляемся удзельнікамі гэтай вялікай падзеі – святкавання нараджэння Божага Сына. Біскуп Олег толькі што аддаў пашану алтару, пацалаваў яго, а цяпер адбываецца акаджэнне. Такая вялікая пашана не выпадковая. Алтар у касцёле з'яўляецца святым месцам і сімвалізуе грабніцу, у якой быў пахаваны наш Збавіцель Езус Христус. А белы абрус, які яго накрывае, сімвалізуе палатно, у якое было закручанае цела Езуса Хрыста падчас пахавання. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Любов Бога Отца, ласка Пана нашего Иисуса Христа. Любая молитва ў каталіцкім касцёле пачынаецца са знака Святога Крыжа. Сённяшняя ўрачыстая імша не выключэнне. Гэтым знакам вернікі пацвярджаюць сваю прыналежнасць да народу Божага и выказывают свое жаданне выконваць Божую волю. Не бывало у гэтую ночь, осветленную яснасцю з неба, осветленную зоркой, якая привядзе трох мудрецов до Бетлеемских ясляў, мы збираемся у святыні, каб падзякаваць Богу и прославить Его за великую ласку и дар для человечества уцелаўлення Божага Слова. Сёння нарадзіўся нам у месте Давидовым збаўца, якім ёсць Христос Пан. Сёння мы услаўляем усемагутнасць Божую, якая пожадала стацца блізкай чалавеку, пожадала сысці на зямлю, каб быць Богом з намі. У гэтую святочную ноч вітаю вельмі сардэчна ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, якія сёння сабраліся тут, у касцеле Святой Барбары у Віцебску, тым найстарэйшым і першым касцеле, які прыняў вернікаў пасля часоў атэізму. Вітаю усіх тых, хто сёння яднаецца з намі праз тэлебачанне, усіх тых, хто сёння па розных прычынах не зможа быць у святыні, у касцеле, бо перашкаджае хвароба, нямогласць, инвалидства. Усіх вас, мои дорогие, охопліваем нашей молитвой. Запрашаем до супольного прославлення Бога, які сёння як ніколі ёсць блізка чалавека. Яму, усемагутнаму Богу, праз Яго адзінароднага Сына я даручаю сёння патрэбы і клопаты кожнага з вас. Малюся ў інтэнцыі ўсёй нашай віцебскай дыяцэзіі, якая хутка ў наступным годзе будзе дзякаваць за 20 год свайго існавання, за кожнага святара, брата, сястру законную, якія былі ў пачатках утварэння гэтай дыяцэзіі, за кожнага верніка, які сваёй малітвай, сваёй працай спрычыніўся да яе развіцця, да яе ўзросту. Асаблівым чынам, канешне ж, памятаем і пра ксяндза біскупа Уладыслава, які распачынаў тут, на гэтых землях, адраджэнне касцёла, які распачынаў будову нашай віцебскай дыяцэзіі. Даручым у гэтую святую ноч усемагутнаму Богу наши асабістыя справы, клопаты, цяжкасці, але таксама радасці. Сёння ноч радасці з нараджэння.
Не просто нового життя, але народження Бога, який прийняв людську натуру, який пожадався статися Богом з нами. І каб нам бути годними уділу у гэтай найсвятейшай ахвяры, на початку перапросім нашего небеснага Айца за наши грахи, слабости и занядбанні, каб ахвяра, якую складаем, была Яму милой. Споведаюся Богу усім. Біскуп Олег запросив всіх присутних задуматися над своїм життям і щиро перепросити Бога за свої слабості і провини. Акт покаяння необходны, каб наши молитвы были почутыя на небесах. Бо толькі тыя, хто чыстыя сэрцам і вольныя ад граховных прывязанасцяў, змогуць убачыць Божае аблічча. Над нами Бог усемогутный, и отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Аминь. Мы не можем обминуть на своем шляху менш або больш сур'ёзных жыццёвых ранаў, бо мы простыя людзі. Але не можна дапусціць, каб праз гэтыя трэшчыны знікла любоў. Часта людзі аддаляюцца ад сябе і ад Бога толькі таму, што не ўмеюць прызнавацца ў сваіх памылках, не ўмеюць прабачаць, у тым ліку і сабе. Прызнаць сваю віну – гэта не прызнак слабасці. Таму менавіта падчас літургіі гучыць і некалькі разоў паўтараецца заклік вернікаў «Пане, змілуйся над намі». А ў гэтую хвіліну мы чуем гімн «Глорія», «Хвала», які мае свае вытокі ў спеве анёлаў, якія з'явіліся пастушкам у ноч нараджэння Божага Сына. Гэты гімн адлюстроўвае прагненне убачыць нарэшце сапраўднага Бога і праслаўляць Яго ва ўсім. У прыгажосці прыроды, мастацтве, а перш за ўсё у кожным чалавеку. Ён жывы ва ўсім, што людское, простае, пакорнае. Бо наш Бог стаў чалавекам і жадае для любячых Яго быць Богам з намі. Молимся. Наступае момент молитвы дня, коллекты, назва якой паходзіць ад лацінскага слова «колекцыё», азначаючага «збіранне». Колекта збірае ўсе паасобныя молитвы вернікаў у одну адзіную, якую фарміруе ў нас сам Бог. Менавіта ў колекце хрысціянін атрымлівае ад Бога адказы на шматлікія пытанні, якія яго турбуюць. Бог праз усе веки вечные. Наступае важная частка святой імшы – літургія слова. Божае Слово дзейсна і актуальна для нас па сённяшні дзень. Там можна знайсці адказы на самыя складаныя пытанні,
І там можна атрымаць Чытанне кнігі неабходную пророка Ісаі. падтрымку ў выпрабаваннях. Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад табою, як Кніга прарока Ісаі, урывак якой мы зараз чуем, напісана ў цяжкія для абранага народа часы, калі ён быў выгнаны са сваёй бацькаўшчыны ў Асірыю. Прарок бачыць гэты народ і ўвесь край, агорнуты глыбокай цемрай роспачы. Але праз цемру пранікае ясны прамень, якім з'яўляюцца народзіны каралеўскага сына. Ён будзе вялікім, намнога большым, чым збавіцелем аднаго толькі народу. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго, і дадуць імя яму. Цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны айцец, князь супакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца. Над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае ў правасуддзі і справядлівасці. Адгэтуль і навекі руплівасць пана магуццяў учыніць гэта. Гэта Слова Божае. Да адновы жыцця заклікаюць нас словы сённяшняга псальма падчас гэтай святой імшы начной пастэркі. Бог заклікае нас да новага спеву, які павінен быць аптымістычны і радасны. А прычынай таму ягоны прыход. Мы радуемся ўсім сэрцам, святкуючы свята Божага нараджэння. Мы бачым прыгожую панараму начнога Віцебска і прыгожы касцёл Святой Барбары. Сам касцёл быў пабудаваны з цэглы ў 1783 годзе і завяршылася будоўля ў 1785 годзе. Аднак быў грунтоўна перабудаваны ў 1884
і 1885 годах. Часткова зруйнаваны падчас Другой сусветнай вайны. І, дзякаваць Богу, наступіла рэстаўрацыя аднова касцёла ў 90-93 годах. Гэты касцёл з'яўляецца помнікам архітэктуры барока і неараманскага стылю. Читання послання святого апостола Павла до Тита. Уміловані, з'явилася ласка У Божа. словах другого читання, яке ми зараз чуємо, святий Павел заахвочує нас жити розважливо, справедливо і побожно. А для гэтага необходимо отрачися від безбожності і пожадливості гэтага свету. Чекаючи щасливої надії і об'явлення хвали великого Бога і Збавці нашого, Єсуса Христа, який віддав самого себе за нас, каб откупить от всілякого беззаконня и очистить для себя народ выбранный, ропливый о добрых учинках. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Обвящаю вам великую радость. Народился сёння Збавца, яким ёсць Христос Пан. Гучыць радасны спеў «Алелюя», які папярэднічае наступнай частцы літургіі слова. Галоўная частка літургіі слова – гэта чытанне святога Евангелія. Сёння нарадзіўся для нас Збаўца. Галоўная яго думка. Споўніліся мары прарокаў. На свет прыходзіць Месія. Неба і зямля праслаўляюць яго. У гэтым новонароджаным дзіцяці аб'яўляецца веліч і ўсемагутнасць Бога. Але, перш за ўсё, ягоная любоў. Сталося ў тыя дні, выйшаў ад Цэзара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэты перапіс быў першы падчас панавання Квірынія ў Сірыі. І пайшлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзеф з Галілеі, з горада Назарета ў Юдэю, у горад Давіда, званы Бетлеем, бо ён быў з дому і роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа. Бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда Збаўца, якім ёсць Христос Пан. І вось вам знак: знойдзеце немаўля спавітае і пакладзенае ў яслях». І раптам з'явілася з анёлам вялікае войска нябеснае,
якое прославляло Бога и ускликало: «Хвала на вышинях Богу, а на земле спокой людям доброй воли». Это слово Пана. Святое Писание заносится до біскупа, і біскуп Олег у гэтую хвіліну благословляе сабраных вернікаў евангеліярыям. Гэтае благословленне надзвычай важнае, азначае для нас, што мы таксама хочам прыняць Божае Слова глыбока ў сваё сэрца і хочам пастарацца перамяніць сваё жыццё паводле гэтага слова, якое пачулі, якое ўспрымаем як блізкае і роднае. Сённяшняе казанне прамовіць да нас біскуп віцебскі Олег Буткевіч. Як вядома, менавіта навучанне з'яўляецца адным з самых важных заданняў біскупа у яго паслузе касцёлу. Уважліва паслухаем, што скажа нам пастыр касцёла. Тихая ночь, святая ночь. Сёння нарадзіўся нам збаўца. І вось вам знак. Знойдзеце немаўля, спавітае і пакладзенае ў яслях. Мілаваныя, у Христе Пану, браты і сёстры, сёння чарговы раз мы схіляемся для бэтлеемскіх ясляў, каб яшчэ раз у сваім жыцці схіліцца над гэтай вялікай таямніцай Божай прысутнасці ў гісторыі чалавецтва, Божай прысутнасці ў гісторыі нашага з вамі жыцця. І сёння мы далей задаем сабе пытанне, ці сапраўды гэта праўда? Камусьці, можа, яшчэ далёка да гэтых Божых справаў. Хтосьці яшчэ крочыць, блукаючы, магчыма, па гэтым свеце, шукаючы сабе адказаў на больш падставовыя пытанні. А ці ўвогуле гэта ўсё мае сэнс? Ці той Бог, пра якога столькі кажам, чуем, ці ён сапраўды існуе? Ці тое, аб чым кажа нам Святое Пісанне, Євангелія, якое, між іншым, распавядае нам пра нараджэнне Бога, ці гэта ёсць праўда? Ці тое, аб чым, як чытаем у Святым Пісанні, распавядалі прарокі, ці ім гэта не здавалася? Сёння мы, углядаючыся у гэтыя простыя рэчы, углядаючыся у бедную стайню, вёсачка, якая не прыняла бедную сям'ю, спрабуем перакласці гэта на нашае жыццё. Жыццё не такое простае. Жыццё пазначанае шматлікімі хлопатамі, праблемамі, але жыццё, у якім мы няспынна шукаем падтрымкі. Мы ведаем, што мы людзі слабыя, мы патрабуем дапамогі. І таму у пошуках Бога мы таксама кіруемся вось гэтымі нашымі жаданнямі. Шукаючы Бога, мы шукаем найчасцей падтрымкі. Шукаем выратавальніка, таго, хто здольны дапамагчы. І добра вядомы нам усім прынцып, як трывога, так да Бога, ён заўсёды дзейнічаў і, напэўна, будзе дзейнічаць у жыцці чалавека. Калісьці пачуў нават такое выслоўе, што рэдка можна знайсці атэіста ў акопе пад кулямі. І так яно ёсць. Тады, калі сустракае нас у жыцці нейкая праблема, цяжкасць,
складанае пытанне, мы амаль аўтаматычна звяртаемся ў нашых думках да Богу, кажучы: Божа, калі ты толькі ёсць, дапамажы. Але ці нашы гэтыя асабістыя справы, пытанні, клопаты, яны не перакрэсліваюць існуючай рэчаіснасці. І вось, ці мы, наколькі мы можам і мы здольныя гэтую рэчаіснасць пазнаць. Гэтую рэчаіснасць, якая не залежыць ад нашай сітуацыі, ад нашых клопатаў, справаў. Рэчаіснасць, якая датычылася б кожнага чалавека ў гэтым жыцці. Сёння перад святкаваннем гэтай вігілійнай, перад вігільнай вячэрай, перад святкаваннем пастэркі, мне пашчасціла наведаць адзін з віцебскіх радзільных дамоў. Наведаў з місіяй павіншаваць тых жанчын, якія вось у гэтым часе недалёка перад Божым нараджэннем нарадзілі сваіх дзяцей. З гэтай нагоды хацеў бы падзякаваць таксама і галоўнаму ўрачу гэтай бальніцы Алене Геннадьевне Леанович за гэту ініцыятыву, бо вельмі прыгожая. Бо сапраўды тыя жанчыны былі ўражаны, і было ім прыемна атрымаць гэты падарунак ад нашай каталіцкай арганізацыі «Карітас». Але з гэтай нагоды, бачучы вось гэтых маленькіх нованароджаных дзяцей, ведаеце, у мяне узнікала вось гэтае пытанне. Жыццё чалавека, ці яно можа быць проста вынікам нейкай выпадковасці? Як кажам, ну так, нас вучылі, эвалюцыя, та, якая распачалася з часоў вялікага выбуху, ці яна магла прывесці да ўзнікнення так вялікай таямніцы, вялікага цуду людскога жыцця? Ці гэтага было дастаткова? Ці з таго касмічнага пылу, які дзесьці там у космосе і па сённяшні дзень лунае, магла нарадзіцца такая вялікая і цудоўная рэч? Ці гэтага было ўсяго дастаткова, каб вось гэтая разумная і вольная істота, рыхтуючыся на працягу 9 месяцаў, узрастаючы, і каб увайсці ў гэты свет, прыходзячы сюды, атрымлівае адпаведныя ўмовы для свайго існавання, для свайго жыцця. Для кожнага з нас, гледзячы нават на гэтую адзіную рэч у гэтым вялікім і прыгожым сусвеце, аўтаматычна ўзнікае пытанне, якое патрабуе разумнай прычыны. І нават найбольш упэўнены у сваім атэізме чалавек у адказ на гэтае пытанне ён скажа: ну так, так прыдумала прырода. Як бачым, гэтая прыгажосць свету кожны з нас асабіста, уже не кажучы пра нашы духоўныя справы, нават гледзячы на тое, што мы з сабой уяўляем як чалавек, яно дамагаецца кагосьці вялікага, кагосьці сапраўды мудрага і ўсемагутнага. І гэтай прычынай ёсць наш Створца. Той, ад каго мы выйшлі, той, хто даў і дае нам жыццё, але той, каго мы, на жаль, пакінулі. Той, каго нам так цяжка сёння знаходзіць і з кім у лучнасці нам так цяжка жыць. І таму мы сёння, шукаючы гэтай праўды пра яго, шукаючы сувязі з ім, усё ж такі прыходзім. Прыходзім яшчэ раз дакрануцца да гэтай вялікай таямніцы ўжо не проста нашага стварэння, разважаючы над тым, як вялікі і цудоўны ёсць гэты свет, але прыходзім схіліцца над яшчэ большай таямніцай, што менавіта ён, які стварыў нас на свой вобраз і падабенства, ён сам становіцца падобным да чалавека. Ён становіцца падобным да нас ва ўсім. Зразумела, як кажа Святое Пісанне, апрача граху. І вось той вялікі дар, які мы атрымліваем у гэтым маленькім дзіцяці, які ляжыць у бэтлеемскіх яслях Бога, які становіцца для нас дарам, які пазней прыйдзе вось сюды на гэтыя алтары ў нашых святынях, каб стацца для нас хлебам.
Ці можам прайсці абыякава каля так вялікага дару? Ці можам ігнараваць у сваім жыцці тое, што прапануе нам наш нябесны Айцец? Дзякаваць Богу, што мы ўсё ж такі імкнемся, шукаем і спрабуем адказаць сабе на гэтыя пытанні. Ну, але узнікае чарговае, калі штогод мы перажываем гэтыя вялікія таямніцы. Калі сёння адкрываюцца святыні, столькі людзей прыходзіць да Бога, чаму яго валадарства яшчэ урэшце рэшт не надышло? Што ёсць перашкодай таму, каб сёння ўжо Христус мог быць вось гэтым канчатковым пераможцам? Прычына ёсць адна. Прычына крыецца ў нашым сэрцы, якое яшчэ не заўсёды гатовае, не заўсёды адкрытае для таго, каб яго прыняць. Нездарма мы, гледзячы на гэтыя яслі, маем прыгадаць сабе наш стан, нашага сэрца, нашага жыцця. Часам у гэтых яслях нашага сэрца проста Езус не знаходзіць дастаткова месца. Гэтыя жыццёвыя клопаты, цяжкасці, яны настолькі нас паглынаюць, наш час, нашу увагу, што на Бога, на жаль, не заўсёды нам дастаткова застаецца часу. І гэта ёсць перашкода. Перашкодай таму, каб яго ласка пачала дзейнічаць у нашых сэрцах. А для гэтага трэба толькі крыху зусім. Тое, аб чым сёння нам кажа у сваім пасланні апостол Павел, што нам трэба прыслухацца, нам трэба адмовіцца, вырачыся бязбожнасці, вырачыся пажадлівасці гэтага свету і жыць разважліва, справядліва і пабожна. Даць месца, так як сёння, прыходзячы да Бога, прынесці сябе і скласці ў ягоныя рукі, даручаючы сваё жыццё, даручаючы свае клопаты і цяжкасці Яму, які ёсць усімагутным і міласэрным Богом. І гэта становіцца для нас пачаткам перамены нашага жыцця. Ці ёсць таму прыклады, а іх ёсць вельмі шмат. Гісторыя Касцёла, вось гэтая 2000-гадовая, якая нарадзіла столькі святых, яна сёння нам таксама падказвае аб тым, што прыняцце Бога – гэта сапраўды вельмі часта адзінае выйсце для чалавека. Памятаем так вялікіх святых. Святого Мікалая, які прыходзіць да нас разам ось з гэтым святам Божага нараджэння. Святая Барбара, святы Антоній Падуанскі, святы Ян Павел II, Айцец Піо, святая маці Тэрэза з Калькутты. Паглядзіце, гэтыя імёны, якія вядомыя не толькі для каталікоў, гэта імёны, якія вядомыя ва ўсім свеце. Кожна з хрысціянскіх канфесій ушановвае гэтыя асобы, бо у іх жыцці Бог перамяніў не толькі іх асабістае сэрца, Бог перамяніў і перамяняе жыццё тых людзей, якія былі і нават сёння ёсць побач з імі, якія ўсклікаюць іх заступніцтва. Гэта здзейсняе Божая ласка. І гэта сёння таксама служыць прыкладам для нас, каб мы, гледзячы на гэтыя вельмі простыя рэчы, гэтыя яслі, гэтых простых пастушкоў, якім, як сёння чуем з вамі ў Евангеліі, войска з неба, анёлы адкрываюць гэту вялікую праўду пра Божае нараджэнне. Ці мы горшыя ад іх? Сёння і нам таксама Касцёл абвяшчае тую ж самую праўду. Сёння вам, кожнаму з нас тут прысутных, тых, хто бачыць зараз нас у тэлебачанні, кожнага з нас сёння наведывае Jesús Христос. Прыходзіць да нас як маленькае дзіця, каб мы не баяліся. Каб не баяліся прыняць Яго, бо Ён не прыйшоў судзіць гэты свет. Ён прыйшоў нас збавіць, прыйшоў дапамагчы. А перадусім, і гэта Яго найглыбейшае жаданне і прагненне, каб не проста нас уратаваць, вырашыць тую ці іншую праблему, нейкі клопат, з якім мы не даем сабе рады, Ён шукае нас. Вяртаючыся да прыкладу і вобразу гэтых яслей.
Гэта вобраз нашага сэрца, у якім прагне, так як гэтае маленькае дзіця, спачыць Jesús Христос. Пытанне толькі ў нас. Наколькі мы сярод гэтых нашых штодзённых справаў проста будзем пра гэта памятаць. Наколькі мы, як штосьці важнае для нас у жыцці прымем тое, аб чым кажа нам Святое Пісанне, гэтую праўду пра прысутнасць Бога у гэтым свеце. Першае чытанне, якое мы чуем сёння ў літургіі, у гэтую святую ноч з кнігі пророка Ісаі, ён дае прароцтва пра нараджэнне сына. Але гэта здзейсніцца вось з тых словаў, калі яны прыгучалі да таго моманту, калі Jesús нарадзіўся, пройдзе аж 8 стагоддзяў. І ўжо тады, нават прадказваючы гэтае нараджэнне Божага Сына, прарок дае суцяшэнне тагачасным людзям. Сын будзе дадзены вам, але ўжо сёння вы радуецеся таму, што Бог узглянуў на вас ласкавым вокам, што Ён ёсць той справядлівасцю, якую Ён прагне пасяліць у гэтым свеце. Мы жывем з вами 2000 год пасля гэтага нараджэння. Як я ўжо узгадаў, маючы за сабой гэтую багатую гісторыю духоўнасці Касцёла, усходняй, заходняй традыцыі, мы з вами знаходзімся сапраўды ў лепшай сітуацыі. Больш таго, калі перажылі гэты час пераследу, страшэннага пераследу, які руйнаваў веру святыні, і бачым сёння іх адраджэнне. Ці ж нашае жыццё немагчымае для таго, каб Бог яго перамяніў? Для яго, як таксама з вами чуем у літургіі, няма нічога немагчымага. Застаецца толькі ў гэтую праўду паверыць. Паверыць усім сэрцам. Паверыць, як паверылі тыя простыя людзі, пастушкі, якія прыйшлі, каб убачыць і пераканацца ў праўдзівасці словаў анёлаў. Паверыць так, як паверыць 3 мудрацоў, вучоных людзей, якія, шукаючы праўду ў гэтым свеце, яны знаходзяць яе ў Jesúсе Христе. Няхай усе гэтыя моманты дапамогуць і нам сёння адкрыць крыху шырэй нашае сэрца перад надыходзячым збаўцам. Няхай сёння, углядаючыся ў гэтыя яслі, паспрабуем самі адкрыць для сябе гэтую вялікую праўду аб тым, што Бог ёсць, але ёсць той, які нас любіць. Паспрабуйма адкрыць свае сэрцы перад сапраўднай любоўю, якую мы, зрэшты, усе мы з вами шукаем. На гэтым абапірае наше жыццё, і калі няма любові ў жыцці чалавека, тады яно руйнуецца. Бог ёсць этой любов'ю. І таму сёння хачу пажадаць вам, дарагія браты і сёстры, каб мы адчулі гэтую любоў. Каб кожны з нас адчуў моц той перамены, якую нясе з сабой Божае Слово. Слово, якое становіцца целом. Няхай з гэтага часу, няхай і сённяшняе свята стане для нас момантам перамены нашага жыцця на лепшае. А яго прысутнасць, такая ціхая і далікатная, але вельмі настойлівая, няхай нясе вам радасць. Няхай супакой, так як несла супакой прароцтва пра прыйсце Jesúsa Христа абранаму народу, то тым больш. Няхай суцяшае і напаўняе радасцю і надзеяй нас, якія прыналежым да яго ўжо праз сакрамент хросту. Нас, якія няспынна маем магчымасць не проста пачуць, але прыняць яго з алтара ў сваё сэрца. Няхай гэтую прысутнасць у нашым жыцці мы сабе будзем цаніць як найвышэйшы, найбольш каштоўны дар. А яго ласка, яго міласэрнасць, яго любоў прынясе нам той супакой, прынясе тую радасць, аб якой, як кажа Святое Пісанне, ніхто не будзе здольны нам забраць. Няхай гэтая радасць і гэты Божы супакой станецца вашым удзелам, няхай будзе вашай радасцю і ўзнагародай за пошук праўды, за пошук Бога, які ёсць нашым створцам і нашым збаўцам, які ёсць Богам з намі. Амен.
вызнаем нашу веру. Веру одиного Бога, Айца Всемогутнього. Удячны біскупу Олегу за пастырскае слово, якое ён до нас скіраваў падчас гэтай начной імшы пастэркі. А цяпер наступае момант вызнання веры, той самай веры, якую баранілі першыя хрысціяне на абшарах Рымскай імперыі і якую захавалі і перадалі нам нашыя продкі тут, у самым горадзе Віцебску і на ўсёй віцебскай зямлі. Нягледзячы на тое, што ўдзельнікі літургіі прамаўляюць словы сімвала веры разам, робяць яны гэта ў першай асобе, кажучы веру. Гэта я веру ў Бога Айца, у Божага Сына, у Духа Святога. Вера гэта заўсёды асабісты выбар, які робіцца ў духу любові. Важнай адметнасцю сённяшняй літургіі з'яўляецца тое, што вернікі на словы і за справай Духа Святога прыняў цела з Марыі Панны і стаў чалавекам, становяцца на калені, ушаноўваючы таямніцу прыходу Божага Сына на зямлю. Да Бога, які ў гэтую ноч аказаў сваю вялікую любоў і міласэрнасць да ўсіх людзей, з даверам узнесем нашыя супольныя малітвы. Наступае момант, калі вернікі ў касцёле будуць звяртацца з просьбамі да Бога. Гэтая частка літургіі так і называецца «Малітва вернікаў». Далучым нашы асабістыя інтэнцыі, нашыя просьбы, самыя глыбокія нашыя просьбы да Бога, якія маем у сэрцы. Молимся за тых, каму даручана місія абвяшчэння Божага Слова, каб яны рупліва і аддана выконвалі сваё заданне. Молимся аб спакоі ва ўсім свеце, каб кожны чалавек адкрыў сваё сэрца для Хрыста, які з'яўляецца крыніцай спакою. Молимся за тых, хто знаходзіцца на вайсковай службе, каб Христус, які прыходзіць на зямлю, адарыў іх сапраўднай радасцю. Молимся за хворых і самотных, каб радасць Бэтлеемскай ночы напоўніла іх сэрцы надзеяй.
молімся за нас, тут присутных, каб мы імкнуліся сваім жыццём праслаўляць Бога. Милосердный Боже, ученика проспристи на землю утеловленного слова, заяснило у наших сердцах святло Твое и правды. Прос Христа, Пана нашего. Аминь. Після першої частки святої імши, якою була літургія слова, наступає момент евхаристичної літургії. Першим її елементом з'являється ахвяраванне дароў, якое мы зараз будем назіраць і браць удзел. Хлеб і віно, яны стануць праз момант целам і крывёю Хрыста. Менавіта іх ужыў Езус падчас апошняй вячэры, каб указаць на непарыўную лучнасць сваёй ахвяры з усім чалавецтвам і светам. Таму падчас кожнай святой імшы ужываецца чыстае вінаграднае віно і белы пшанічны хлеб. У гэты момант таксама адбываецца збор ахвяраванняў на патрэбы каталіцкай парафіі святой Барбары. Як мы ведаем з гісторыі, гэты касцёл у свой час быў і перабудаваны, і адрэстаўраваны, і пацярпеў знішчэння. Поэтому, канешне, клопат вернікаў для таго, каб святыня была ў добрым стане, ён неабходны. І дзякаваць трэба ўсім людзям добрай волі, якія падтрымліваюць сваімі намаганнямі, сваімі ахвяраваннямі рэстаўрацыю і адбудову касцёла святой Барбары ў Віцебску, які, несумненна, з'яўляецца такой візітнай карткай нашага любімага горада. Падчас малітвы ахвяравання дароў біскуп Олег дзякуе Богу за магчымасць благаславіць і ахвяраваць гэтыя дары, якія з'яўляюцца працай рук звычайнага чалавека. Мы таксама, якія прымаем удзел у гэтай святой імшы, хочам прасіць Бога, каб благаславіў нашу працу, наш адпачынак. І хочам запрасіць Яго, каб быў прысутны ў кожную хвіліну нашага жыцця, калі мы працуем, калі мы адпачываем, калі спатыкаемся з іншымі людзьмі, са сваімі сябрамі, з нашымі блізкімі. Няхай Езус народзіцца ў сэрцы кожнага верніка, кожнага з нас. Няхай Он сваёй Божай ласкай дапаможа нам трываць у добрым. Няхай падкажа нам, як выбраць правільны шлях, як зрабіць правільны выбар, выбраць дабро, міласэрнасць, любоў, прабачэнне. Сучасны свет так моцна патрабуе нашага добрага сведчання, нашага добрага прыкладу, нашай цярплівасці, нашай салідарнасці і ўзаемнай дапамогі і падтрымкі.
Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Другі ўжо раз падчас сённяшняй літургіі біскуп заклікае вернікаў маліцеся. Гэта запрашэнне да ўключэння ў вялікі гімн праслаўлення, перапрашэння і просьбы, які гучыць рэхам, перапаўняючым вякі хрысціянства. Христового народження, ка простаямнічае перамяненне дароў мы атрымалі ўдзел у боскасці Твайго Сына, у якім нашая чалавечая натура паядналася з Табою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. Наступае момант прэфацыі, такой малітвы падчас святой імшы. Бог заўсёды знаходзіцца побач чалавека і жадае весці з ім размову. І зараз адбываецца дыялог біскупа з вернікамі, сімвал няспыннай размовы Бога з чалавекам. У гору сэрцы заклікае галоўны цэлебрант. Узнясём і нашыя сэрцы вышэй, вышэй да Бога, які зрабіў нас здольнымі любіць. Толькі там мы зможам убачыць і зразумець, што Божае сэрца было паранена нашым эгаізмам, зайздрасцю і нянавісцю. І гэтае самае сэрца дае нам надзею на ўратаванне. Бо праз таямніцу целаўлёнага слова заззяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога убачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові нябачных рэчах. Саму небо і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Мы чуем цудоўны спеў на хвалу усемагутнага і трыадзінага Бога. Святы, святы, святы. Да святасці заклікае нас Бог, таму што Ён сам дасканалы, сам святы. Праслаўляючы выключную дасканаласць Бога, мы таксама хочам дакрануцца да гэтай боскай велічы і пачаць жыць ёй. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва, хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усхода сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшую ноч, калі благословленная Мария ў непарушным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Падчас Еўхарыстыі адбываецца цуд перамянення хлеба і віна ў цела і кроў Хрыста. Адбываецца гэта ў поўнай цішыні, калі біскуп бярэ ў рукі святыя постаці
і прамаўляе словы кансекрацыі. Які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Зараз мы пачуем з вуснаў святароў і біскупа працяг эўхарыстычнай малітвы. Духавенства Віцебскай дыяцэзіі будзе маліцца за вернікаў каталіцкіх парафій, за тых, хто злучаны з Христом повязямі святого Хросту. Будуць успамінацца імёны прысутнага біскупа Алега і папы Францішка. Святары таксама памоляцца за памерлых вернікаў. Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, ze świętym Józefem, obrannikiem jej, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi muczenikami, ze świętej Barbarой, świętym Mikołajem, świętym Dominikiem i усіми świętymi przez zastupnictwa jakich my spodziewamy się na Twoją niestomną dopomogę. Prosimy Ciebie, Panie, niechaj гэта ахвяра нашага поєднання принесе всему światu спокой и избавление. Будь ласкавы умацаваць у веры и любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на землі, со слугой Твоим папам нашим Францишком, біскупам нашим Олегом, с усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивы до просьбы этой семьи, якая по Твоей волі стоїть перед Тобою. О добрый Ojcze, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто у ласці Твоей одышов з гэтага свету. Милостиво прими у владарство Твое, где и мы спадзяемся быць, каб разом з імі заўсёды радавацца Твоей хвале. Праз Христа Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче Всемогутный, у едности Духа Святого,
уся пашана и хвала, раз усе веки вечные. Наступае момант малітвы, якую ведаюць усе хрысціяне. Яе навучыў нас сам Езус Христус. Гэтая малітва прыпамінае нам, што мы Божыя дзеці, а наш сапраўдны дом – Божае валадарства. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твою, как мы были завсюди вольными от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Покой, Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Знак супокою. Гэта знак прымірэння. Мы бачым, як вернікі ў касцёле прыязна і з усмешкай ціснуць адно аднаму руку. Братэрская любоў і сапраўднае сяброўства – гэта той складнік, які павінен знаходзіцца ў падмурку любой супольнасці. Тым больш, калі мы гаворым пра парафію і дыяцэзію. Бог хоча, каб мы ішлі дарогай збаўлення разам, падтрымліваючы слабых і шукаючы тых, хто прапаў ці заблукаў у гушчары спакусаў і падманлівых прапаноў гэтага свету.
Баранок Божий вось той, хто бере на себе грахи свет, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не важен, как ты увещал на меня, але скажи только слово, и будь осторожен. Святая камунія – гэта час, калі вернікі прымаюць сапраўднае цела Езуса Хрыста. Як вядома, зрабіць гэта можа толькі той, хто мае чыстае сэрца, на якім няма ніякага граху. Дасягнуць такой маральнай чысціні можна, толькі перажыўшы сакрамент споведзі, які яшчэ называецца сакраментам паяднання і сакраментам міласэрнасці. Вельмі сімвалічна тое, што святая імша на Божае нараджэнне праходзіць ноччу пасля заходу сонца. Езус нарадзіўся ноччу, каб сваім прыходам падкрэсліць, што Ён нараджаецца для нашага збаўлення. Ён святло, якое рассеивае змрок. Сёння вернікі Віцебскай дыяцэзіі збіраюцца на імшу пастэрку. Яна так называецца ў гонар пастушкоў, якім анёл сярод ночы абвесціў навіну пра нараджэнне Господа. Католікі рознага ўзросту, маладыя і старэйшыя, розных нацыянальнасцяў збіраюцца ў касцёлах, каб таксама пачуць гэтую выдатную навіну. Езус нарадзіўся. Сваім прыходам у касцёл мы падкрэсліваем сваю гатоўнасць быць вернымі евангельскім ісцінам. Божае нараджэнне для нас – гэта не проста чарговае зімовае свята. Гэта не дань традыцыі. І гэта не свята кулінарыі ці фальклору. Галоўнае тое, што Бог прыходзіць да чалавека вось так блізка. Ён пасяляецца між людзьмі. Хоча быць з намі ў нашай гісторыі, у нашай працы і адпачынку, ва ўсім нашым жыцці. У чалавечым целе прыйшоў у гэты свет у Бэтлееме. Сёння, пасля 20 стагоддзяў, ён таксама прыходзіць да нас. Да яго паспяшаліся пастушкі, 3 мудрацы з усходу, але не пайшлі прывітаць ні кароль Ірад, ні фарысеі, ні магутныя гэтага свету. А як жа мы самі? Ці гатовыя мы яго прыняць? Мы, людзі 21 стагоддзя, усё больш абмяжоўваючыся сваімі інтарэсамі, пошукам прыемнасцяў, імкненнем да ўлады і багацця, давяраючы дасягненням розуму, развіццю навукі і тэхналогіі, ці можам мы з пакораю прыняць праўду пра ўцелаўленне Бога, пра нараджэнне Божага Сына? Праўда ўцелаўлення Бога заклікае да таго, каб мы сваім хрысціянскім жыццём неслі Хрыста ў наш свет, які мае ў ім патрэбу. Сапраўднае хрысціянскае жыццё – гэта той шлях, па якім чалавек пакліканы ісці за Богам,
а не спадзявацца толькі на дасягненні навукі і тэхналогіі або на гараскопы у надзеі даведацца пра сваю будучыню. Хрысціянін павінен даверыцца Хрысту, які нарадзіўся ў Бэтлееме і нараджаецца сёння на нашай зямлі, каб прычыніцца да пабудовы свабоднага і маральнага грамадства. Фундаментальным пытаннем сучаснасці з'яўляецца пытанне, ці ў нас дастаткова волі да захавання хрысціянскай спадчыны? Ці ў нас ёсць жаданне захаваць нашу хрысціянскую цывілізацыю ад знішчэння? Ці ў нас ёсць мужнасць бараніць нашу веру? Можна мець добра развітую эканоміку, але калі мы не будзем жыць паводле духоўных каштоўнасцяў, то станем слабымі і безабароннымі. Каб быць сапраўды моцнымі, неабходна адрадзіць духоўную сілу. Не трэба забывацца пра тое, які вялікі і пазітыўны ўплыў на гісторыю чалавецтва і яго прагрэс аказала хрысціянства. Як шмат яно ўнесла ў развіццё навукі і культуры, цывілізацыі, любові і жыцця, гуманізму, абароны міру і сацыяльнай справядлівасці. Калі мы сустракаемся з новымі выклікамі, праявамі маральнага рэлятывізму і змрочных перспектыў на будучыню, то пачынаем адчайвацца перад цяжарам штодзённага жыцця і не ведаем, як стаць дзеючымі асобамі гісторыі. У той жа час сустрэча з Хрыстом унутрана перамяняе, бо з'яўляецца сапраўднай рэвалюцыяй сэрца, якая здольная павярнуць кола гісторыі. Абуджаная праўдай Божага ўцелаўлення чалавецтва нараджае новых герояў і дапамагае ацэньваць падзеі свету ў святле Евангелля, адрозніваючы дабро ад зла і часовыя прыемнасці ад вечнай радасці. Життя щасна на землі пригожа. Молимся.
Пане наш Боже, дозволь нам з радостью святкувати народження нашого Откупителя и годным життем заслужить лучность з Ему небе, яки живе и володарит на веки вечные. Глорія in excelsis Deo. Дякуємо усімогутному Богу, славім Його за той великий цуд Його присутності, цуд утіловлення, прийняття людської натури, жадання бути з чоловіком. Дякуючи сьогодні за эту супольную молитву вам, дорогие парафіяне, жихари города Витебска, які сьогодні собралися тут, у гэтым касцеле Святой Барбары. Хочу вельмі шчыра падзякаваць тым, дзякуючы каму гэтая святая імша, гэтая літургія была бачнай, дасягальнай усім, хто меў жаданне і лучыўся з намі, дзякуючы тэлебачанню. Шчыра дзякую тэлерадыёкампаніі «Вітебск» на чале з дырэктарам Пацюховай Аленай Валер'янаўнай. Дзякую творчай групе, аператарам, якія працавалі сёння тут у касцеле. Дзякуй тым, хто, дзякуючы тэлебачанню, лучыўся з намі сёння у малітве. Вам, дарагія браты і сёстры, якія разам з намі маліліся з розных куткоў нашай Віцебшчыны. Дзякую хору, які цудоўна сёння падтрымаў і упрыгожыў нашу літургію. Няхай Бог благословляе і павялічвае ваши творчыя поспехі. Шчыра дзякую усім тым, хто далучыўся да прыгатавання гэтай літургіі. Дзякую айцам дамініканам, айцу Кшыштафу, які разам з намі сёння маліўся тут пры алтары. Дзякую міліцыю і службе парадку, тым, хто дапамог сёння нам у супакоі памаліцца у гэтай святыні, службе міністрантаў, усім тым, хто далучыўся сваёй малітвай, ахвярамі да таго, каб гэтая урачыстасць, гэтае святкаванне Божага нараджэння, якое сёння з вами распачынаем, сапраўды было годным усімагутнага Бога, нашага нябеснага Айца. Яго прысутнасць – гэта крыніца радасці. І гэтую радасць, якую сёння мы з вами атрымалі, радасць, якую мы з вами дзяліліся адзін з адным падчас вігілійнай вячэры, ламаючыся аплаткам, мои дарагія, занясіце сваім знаёмым, бліжнім, тым людзям, якія сёння яшчэ трываюць у смутку, трымаюць у замкнёнасці. Сёння гэта наш клопат, наша праблема, што мы ў сучасным свеце, які адкрыты нібы адкрыты на чалавека, у гэтым свеце чалавек сёння часта бывае адзін, замкнёны. Паспрабуйма у гэтае свята Божага нараджэння выйсці насустрач другому чалавеку, падзяліцца частачкай той радасці і ласкі, якую атрымліваем самі на малітве з іншым чалавекам. Няхай такім чынам Езус, які прыйшоў у гэты свет, праз нашыя рукі, нашае сэрца, нашыя вусны дойдзе да іншага чалавека. І вам усім, якія святкуеце і радуеце з прысутнасці Бога, жадаю гэтай вялікай ласкі еднасці з нашым небесным Айцом. Жадаю вялікай радасці, якой ніхто не зможа нам адабраць, бо яна паходзіць ад Бога, бо яна трывалая. Жадаю супакою, поспехаў, жадаю таксама дабрабыту, няхай Бог благословляе вашу працу, дапамагае ў вырашэнні таксама нашых жыццёвых цяжкасцяў, складанасцяў, але перадусім сам, няхай будзе для вас крыніцай супакою, надзеі і крыніцай тых нашых спаўнення нашых спадзяванняў, тых добрых спадзяванняў, якія маем у нашых сэрцах. Здароўя, супакою і глыбокай Божай
радості жадаю вам у надыходячыя святы. І зараз прыміце Божие благословение. Пан з вами. Нехай імя Пана буде благословлено. Да помога наша у імені Пана, який створив небо і землю. Бог без конца добрый праз утиловление своего Сына рассеял темру гэтага свету, а праз Яго нараджэнне напоўніў святлом гэтую найсвятейшую ноч. Нехай Ён адгоніць ад вас темру грахову і асветіць вашее сердце святлом ласки. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні Збаўцы, няхай напоўніць ваше сердце сваёю радасцю і учыніць вас вестунамі свайго Евангелия. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас даром свайго супакою і добрае волі і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Няхай благословіць вас Бог усемагутны, Отец і Сын і Дух Святый. Идите в супокое Христа. Прыйсце Божага Сына ў асобе чалавека ў наш свет стала пачаткам ажыццяўлення Божага плану збаўлення. У безабаронным немаўляці праявілася бязмежная Божая любоў, якая не цуралася і па-ранейшаму не цураецца схіліцца над грэшным чалавекам, каб яго выратаваць ад вечнай смерці і даць яму новую надзею. Святкаванне таямніцы уцелаўлення Божага Сына дазваляе нам у чарговы раз наблізіцца да праўды пра Бога, які хоча быць блізкім да кожнага з нас, які хоча напоўніць святлом сваёй святой прысутнасці нашае жыццё і нашыя справы, якія праз грэх ахінае цемра духовнай смерці. Дарагія браты і сёстры, заканчваецца святочная трансляцыя з касцёла Святой Барбары у Віцебску. З вами быў я, ксёндз Віктор Місевіч і тэлекампанія «Віцебск». Вялікі дзякуй усім, хто перажываў з намі гэтую ноч Божага нараджэння. Ад свайго імя і імя ўсіх супрацоўнікаў тэлекампаніі «Віцебск» дазвольце пажадаць вам з нагоды свята моцнай веры і агромністай любові. Няхай маленькі Езус шчодра вас благаслаўляе. Няхай пануе ў вашым жыцці супакой і радасць. Усе свае клопаты даверце Христу. Ён вас моцна любіць. Ён дзеля нас прыйшоў у гэты свет. Езус нарадзіўся. Славім Яго!